Першы зборнік вершаў вядомай беларускай пісьменніцы Еўдакіі Якаўлеўны Лось «Сакавік». Сакавік – пачатак абуджэння прыроды пасля зімовага сну. Пара надзей на лепшае. Маладая аўтарка шчыра прызнавалася. Хутка над зялёнаю прысадай прагучыць зязюльчына куку. Абудзіўся свет, я вельмі рада, што радзілася ў сакавіку. Шлях у літаратуру ў Еўдакіі Якаўлеўны быў усвядомлены, поўны выпрабаванняў і цяжкасцей. Я да цябе, паэзія, дабіралася, як далакоп да вады па сухой мясціне. Я з табой, нарэшце, спазналася, і стала светла ў маёй хаціне. Сакрэт поспеху сакавіка просты. Аўтар даверылася свайму ўнутранаму жыццю. За кожным радком стаяла праўда. Дзе ж ты шчасце маё ступаеш, дзе сцяжыначкі выбіраеш, апускаецца сонца нізка. Дзе ж ты шчасце маё, ці блізка? Адна з першых удач маладой паэткі верш маці. Маці родная, маці мая, покуль месяца бляск бачу я, ты са мной, буду век цябе помніць, маці родная, маці мая. Душэўны стан паэтэсы быў раскрыты для таго, што адбывалася вакол. Чую, лезе травінка на свет, чую, пчолка пра леску будзіць, чую, звон ад калосся плыве, чую, яблык бухае ў грудзі. Асаблівай старонкай зборніка «Сакавік» стала вайна. Шмат пакут і выпрабаванняў прынясла яна хударлявай дзяўчынцы. І якой толькі ў свеце бяды не спазнала я ў тыя гады. Грамадзянская шчырасць ярка праяўляецца ў вершы. Толькі не мерзні ў сцюжах сама, толькі не ведай гарачай слязы, мая дарагая радзіма. Паважаныя чытачы, калі хочаце адкрываць глыбокае ў родным, простым, будзённым, знаёміцеся з паэзіяй Еўдакіі Якаўлеўны Лось і раім пачаць са зборніка «Сакавік».